Вітанкі жэўжыкі. Сёння я хацеў бы вам расказаць пра 10 YouTube-каналаў, якія створаныя беларусамі. І вядома, што каналаў, створаных беларусамі, яго набагата больш, ніж 10. Таму давайте так дамовімся. Каб я выпусціў другую частку, давайте дамовімся, што вы паставіце 100 падабаек. Гэта не так шмат, я ведаю, што вы сможаце гэта зрабіць. І каб набраць гэтую сотачку, ось наўпрост цяперака цісніце на падабайку, цісніце на падпісацца. І все, і мы паехалі. Першы канал, пра які б я хацеў вам распавесці, гэта будзе канал Годна. Вся каманда, асабліва Мякіта Бялевіч і Ліза Ветрова, яны робяць увесь цымус там. Дарэчы, даведаўся я пра Годна, праз Годна Мьюзік, праз TikTok, мне здаецца. І на TikToku, калі сам вёў там канал, пабачыў Мікіту, які ён робіць уступы да відэа. І слухайце, я адразу улюбіўся ў тое, як ён з якім он імпэтам расказвае пра музыку, які незвычайны ён робіць так, ось, крокі, заходы. І так, ён самы прыгожы хлопец. Ну і вядома, Ліза Ветрова. Мне яна падабаецца праз тое, як яна наказвае інфу, як яна расказвае пра беларускія словы, пра беларушчыну, як яна вучыць, не павучаючы, скажам так, не ведаю, з такім лёгкім стылі, у такім лёгкім стылі, прыгожа, зноў-такі ж паўтаруся, стылёва. Ну і раю паглядзець іх старыя відэа з эпохі, калі яны вандравалі па Беларусі. Таму Годна бай, гэта годна. Наступны канал, для мяне асабіста ён стаў такім, не ведаю, глытком свежага паветру. Гэты фармат відэа мне адразу нагадаў Алексея Дурнева. Гэта такі украінскі выбітны блогер. І у яго было шоу такое, Дурнев глядзіць сторыс, і ён глядзеў сторысы усялякіх там селебаў з Расіі, з Украіны, ну і лавілі крынджу там разам. І калі Глеб Семёнов і Ваня Прус яны зрабілі такую фармацыю «Абсуждаем», яны там абмяркоўваюць беларускія, скажем, падзеі, такія як, напрыклад, Славянскі базар. Раю паглядзець, вось пра Славянскі базар, мне ён залецеў, вось дакладна памятаю, што мне ён спадабаўся. І таксама пра вось апошні выпуск, на момант запісу гэтага відэа у іх пра беларускія трэвел-шоу. Карацей, гэта адназначна вартае для прагляду, вартае падпіскі. Ну, карацей, я толькі зычу ім шчасця і пабольш падпісчыкаў, манетызацыі. Каб апісаць наступны канал, я скапіяваў сабе тут у нататкі апісанне з шапкі профіля. І зараз зачытаю. YouTube-шоу пра гікаўскае «Відзік». Тэхналогіі, відэагульні, серыялы і кіно. «Відзік» — гэта творчае аб'яднанне беларускіх блогераў, што намагаюцца рабіць цікавы кантэнт на роднай мове. Кожны тыдзень па суботах Віталій Ляхновіч і Євген Рудзі у асноўным шоу падкасце «Відзік» абмяркоўваюць навіны свету тэхналогій, відэагульняў, кіно і серыялаў. Ужо цікава. Кожны аўторак Рудзі расказваў у гульнявых навінах пра галоўныя рэлізы тыдня і гучныя геймерскія падзеі. Дарэчы, у яго ёсць свой асобны канал Рудзі, ён так і называецца. 2 разы на месяц па чацвяргах Віталій у падкасці «Тэхнавука» расказвае пра цікавосткі са свету космасу, навукі і тэхналогій. Ну, гэта ўжо проста вау. Апісанне гаворыць само за сябе. Красамоўна. Мне, як чалавеку, які рос вось і дзяцінства якога прыпала на росквіт відэагульняў, камп'ютараў, і які рос, ведаеце, у асяроддзі, скажем, не асяроддзі, а вось на разбуральніках міфаў, ну, то бок, гэты канал пакрывае два маіх вось такіх бакі. Гэта гульні і штосьці навукова-папулярнае, я не ведаю, як апісаць. То бок, мне падабаюцца каналы на Ютубе, якія у добрым фармаце зразумелым расказваюць пра цікавыя рэчы з міра тэхнікі, навукі. Яны, тое, што я зачытаў, яны разам
абмяркоўваць серыялы. І, напрыклад, вось выйшаў першы сезон, як я разумею, Fallout, і яны абмяркоўваюць гэту тэму, параўноўваць з гульнёй Fallout, з часткамі, што асобна Руді рабіў. І мне падабаецца, як у іх гэта атрымліваецца. Гэта вартая падпіскі 100%. Калі для вас працэс гатоўкі ежы гэта не штосьці маруднае, калі для вас ежа гэта не проста падсілак, і калі вам падабаецца фармат, я не пабаюся гэтага слова, смака, калі хтосьці гатуе і робіць інтэрв'ю з нейкімі асобамі, так, гэты канал для вас. Ежа, гатоўка, выбітны беларусы, усе беларусы увогуле, ну не ўсе, это я ўжо моцна так ляпнуў. Наступны канал ператрём з Халезіным, ён трапіць вам у сэрцайка. Хто такі Халезін? Я бачу яго твар, скажем, што я неафіт, я бачу яго твар, я залез у Вікіпедыю, все, што я ведаў, што ён знакаміты, ён неяк звязаны з тэатрам, і ён атрымаў ордэн Брытанскай імперыі разам з жонкай, як я зразумеў. Хто гэта такі? Той, хто ачольвае гэтае шоу, Мікалай Халезін, гэта беларускі журналіст і сцэнарыст, мастацкі кіраўнік свабоднага тэатра. У 2005 годзе Халезін разам з сваёй жонкай Натальяй Калядой заснавалі свабодны тэатр, які атрымаў вядомасць па ўсім свеце. Яны рабілі перформансы і ў Злучаных Штатах Амерыкі. І ў выніку за свае дзеянні яны атрымалі ад брытанскай, скажем, кароны ордэн Брытанскай імперыі. Я памятаю, як я ў дзяцінстве вельмі любіў шоу кулінарныя. Пачыналася ўсё на СТВ з Джеймі Оліверам, што-то там голы кухар, я не памятаю, як дакладна гэта называлася. Я любіў глядзець смак з Ургантам і з Макарэвічам спачатку, потым з Ургантам. Мне падабаецца гэты фармат, таму што пакуль ты гатуеш, ты расслабляешся, я не ведаю, ну, прынамсі я так. І вось тут таксама штосьці такое, ежа плюс размова, ежа і размова, штосьці такое на бясконцым. Бясконца можна есці і размаўляць. А яшчэ, калі вы мне хочаце дапамагчы, вы можаце зрабіць донат на такой пляцоўцы, як Buy Me Coffee, з пасылачку я пакіну ўнізе. І там вы можаце мне проста набіць мне нічога не трэба, набыць віртуальную каву. Я буду вельмі вам удзячны, калі вы гэта зробіце, таму што мне трэба выплаціць пазыку за камеру, на якую я здымаю відэа. Всё, гэта мэта маіх Buy Me Coffee. У кадры нарэшце з'явіліся кнігі. Я не мог абмінуць тэму кніг, літаратурнай душы, літаратурнага боку свайго. Што вы бачыце перад сабой? Сергей Пясецкі. Менская трылогія, бандыцкая трылогія. Сергей Пясецкі, Каханак Вялікай Мядзведзіцы. Гэта пакуль тое, што я амаль дачытаў менскую трылогію. Выбітная асоба Сергей Пясецкі. Я пра яго зараз дакладна ўсё не пераскажу, але гэта быў падвойны агент, гэта польскі выведнік, гэта кантрабандыст, гэта бандыт, гэта польскі літаратар. Усё гэта я даведаўся з відэа Андрэя Хадановіча. Гэта такі беларускі паэт, перакладчык. Мне цікава не толькі чытаць, мне цікава даведвацца потым цікавосткі пра аўтараў, у якіх абставінах гэта ўсё пісалася, асабліва калі гэта датычыцца беларускай літаратуры і ўсё, што звязана з такімі, не ведаю, з такімі асобнікамі, якія адрозніваюцца па сваёй натуры, я маю на ўвазе. Для мяне беларуская літаратура найбольш гэта нейкі смутак і роспач. У Сергея Пясецкага ўсё па-іншаму. Я знайшоў канал Андрэя Хадановіча, паўтаруся, і ў яго былі два вялікія відэа, адзін пра бандыцкі Менск і пра кнігі, якія можна прачытаць, каб даведацца пра Менск мінулага больш. І адно відэа асобна пра Сергея Пясецкага. Хадановіч, вось каб вы зразумелі, гэта, паўтаруся, паэт, які напісаў больш за 10 сваіх кніг, які пераклаў больш за 30 кніг. І ён перакладае з такіх моў, як
ангельская, польская, русская, что еще? Русская, кажу, российская, не блытать. Украинская, французская, ну то бок. И я могу только додать вот что. 100% варта подписаться, паспрабаваць. Плюс у яго, ну, найцудоўнейшае вымаўленне і найцудоўнейшая літаратурная беларуская мова, якую ты слухаеш, і яна як бальзам просто цячэ. Вось тут зацікае. Ну, карацей, калі вы любіце чытаць, калі вам цікава штосьці па-за кнігі, і калі вам увогуле літаратура блізка да душы, подписывайтеся на Андрэя Хадановича. Все, што могу сказаць. Мяне хлебам не кармі, а дай паглядзець штосьці звязанае з вандроўкамі. Такая ўж моя натура. А калі гэта зроблена яшчэ з якасцю, так, гэта просто бомба-ракета. І наступны канал пра што? Пра вандроўкі. Гэта ўвогуле блог пра жыццё сям'і Вадзіма і Алесі, іх двух дзяцей, іх сабакі Гэндальфа. Гэта канал Вадзім Кі. Все пачыналася, як я памятаю, з будоўлі хаты, такого барнхауса, калі я не блытаю, у Беларусі. І пра гэта яны здымалі свой блог, пра жыццё, пра то, як яны будавалі. Але потым зараз так, што ім спатрэбілася эміграцыя, і пайшло-паехала. Яны ездзілі па розных краінах на сваім, хацеў сказаць, самаходзе, на сваёй машыне. У выніку зараз яны жывуць у Германіі. Выходзілі ў іх выпускі пра пераезды, як яны займаліся ремонтам кватэры. Таксама кажу, все пра жыццё. Яны недавно ездзілі ў вандроўку па Великабрытаніі. Калі вы любіце такое, чаму б і не прыглядзецца да гэтага каналу? Що, мы граем вось там, вон там Metal Cave. Metal Cave. Але граць будем сёння панк, гранж. Яшчэ будзе два гурты. Будуць, як тут іх называюць, гувняжа. Ну, это малышня, в сэнсе, ось. Ну, карацей, все. Хваляваўся, што бубны не знайду, знайшоў бубны. Все, расставіў, зараз чакаю на маціка. Лешак пайшоў дзесьці сустракаць, это гістарыст наш. Ось, ну все, буду трымаць як у курсе падзей. Напярдалямі панку і гранжу. Распаковка туалета. Классичный туалет. Заправленные серветки. Две дюрки. Ось. Конец соку. Сдёртый чамусти. Yeah. Fucking shit. Наступны канал журналіста Александра Чарнухі пра беларускую музыку. І ён называецца Міністэрства сепультуры. Хто не ведае, што такое сепультура, гэта бразільскі трэш-метал гурт. Мне он вельмі падабаецца. Ён расказвае пра гісторыі, цікавосткі, звязаныя як з гуртамі, так з артыстамі. Расказвае свае суб'ектыўнае, паказвае сваё суб'ектыўнае меркаванне наконт якіх-небудзь там альбомаў, ці робіць топы трэкаў, таксама альбомаў за год. Карацей кажучы, ён расказвае пра беларускую сцэну, пра беларускі шоу-біз, і
прыемна слухаць, калі вмаўленне пастаўленае, так, і дастаткова фактаў. Таму, калі для вас беларуская музыка і сцэна гэта штосьці святое, штосьці блізка, я лічу, што варта падпісвацца і глядзець. Выправіцца на Антарктыду, забрацца на Кіліманджара, сфільмаваць выпуск пра Талібан. Я не ведаю, што яшчэ можна. Сплавіцца, як это, на чаўне, сплавіцца па Амазонцы. Наступны канал аўтара Лёні Пашкоўскага. І калі вы ўжо пачулі Лёню Пашкоўскі, вы ведаеце, хто гэта, то і канал называецца «Хачу домой». Гэта пра такія месцы, у якія проста большасць людзей, пераважная большасць, нават не наважыцца паехаць. Усё выглядае гэта як такім лайф-рэжыме. Ён ходзіць з камерай, здымае всякую, на першы погляд, дзіч, спрабуе знайсці ў гэтым прыгожае. Вось, мне падабаецца нейтральнае такое, скажем, апавяданне, у сэнсе, што ты сам глядзіш і вырашаеш для сябе, як гэта, добра ці недобра, пасуе яно табе, не пасуе. Ён паказвае такія месцы, у якія нават галава не думае, што туды можна паехаць, што ёсць увогуле такое. Дзе вы маглі бачыць увогуле Лёню Пашкоўскага? Я глядзеў з ім фільм. Ён называецца «Вышэй за неба», які падымае праблему ВІЧ. І гэта было, калі я не блытаю, год 2013. Я тады паглядзеў, быў уражаны. Па-перше, тому што это беларускі фільм. Не так шмат я беларускіх фільмах увогуле ў жыцці глядзеў. Але я просто паглядзеў і забыў. І, можа, год таму у мяне сышлося, што галоўнага героя граў Леонід Пашкоўскі. І я такі, what the fuck? Што гэта такое? І калі я не блытаю, Леонід Пашкоўскі працаваў у такім онлайн-выданні 34 Travel. Я ўпэўнены, што амаль кожны з вас ім карыстаўся, калі выпраўляўся ў нейкае падарожжа. Прынамсі я штораз, калі мы едзем у нейкі горад новы, я гляджу вось гэты travel-блог, скажем, па горадзе, гайд, дзе паесці можна, дзе пагуляць, все такое. Ад гэтага можна будаваць свой ужо шлях па горадзе. Давайте, каб апісаць наступны канал, так, я зачытаю некалькі тэм, якія там падымаліся. Гісторыя культуры габрэяў на Беларусі. Цікава. Беларусы ніколі не былі бульбашамі. Гэта быў падкаст пра беларускую кухню. І я максімальна згодны. Я не люблю вось гэты стэрэатып, што беларусы бульбашы. Я лічу, што беларусы не ведаюць сваю кухню, так? І праз гэта яны такі, ну окей, нам скажуць, што мы дранікі бабкі гатуем, там мачанкі, кай мачанку хоць без бульбы. І гэта пра сапраўдную беларускую кухню быў такі падкаст з Аленай Браніславаўнай. Я на яе падпісаны быў і ёсць падпісаны ў тыктоку. У яе свая харчэўня на Палесе. Яна паказвае, як яна робіць хлеб, і ўвогуле пра свой быт, пра ежу. Мне гэта так імпануе, так супакойвае, дае ідэі. Я не ведаю. Гэта база проста. Напрыклад, наступная тэма. Традыцыі бортніцтва. Дзікі мёд, пчаляры і пчаладзёры. Ну, ты пакуль табе не прапаноўваюць такое, в сэнсе такі фармат віда, такія тэмы, ты нават і не такі, нават думкі не з'яўляецца паглядзець, нават паспрабаваць штосьці, агарнуць вось той бок беларушчыны. Нават быў адзін выпуск пра бабак шэптух. Ёсць такі Сергей Лескіць, ён напісаў, калі я правільна слушна вымавіў прозвішча, быў на выставе яго пра вось бабак шэптух, якія раней, не ведаю, лічылі, скажем, умоўна, людзі да іх хадзілі. Лічылі ці не лічылі, гэта ўжо вашае. Але гэта фальклор, гэта як вядзьмары, всякае такое. Карацей, канал называецца «Нататнік». Там не толькі відэа з нейкімі асобамі тэматычныя, там ёсць відэа пра вандроўкі па Беларусі, і там ёсць відэа пра вёскі, якія неўзабаве могуць стаць пустымі, без людзей. На мою думку, гэта важная справа,
дакументаваць такія рэчы, паказваць, як штосьці пачынаецца, штосьці ідзе і штосьці памірае. Такі ўж цыкл. Ну і апошні на сёння канал, забаўляльны, музыкальны, для людзей, хто любіць квізы. Гэта канал Авасцёвоз. Калі вы любіце здагадвацца, што грае за трэк за 1 секунду, туды падпісваемся. Калі вы любіце здагадвацца, што грае за трэк па нейкім слове, туды ж ідзем. Калі вы можаце ці умееце здагадвацца, што за трэк па нейкіх эмоджы, таксама туды. Карацей, гэта звязана вось такой квізавай складавой. Асабліва мне падабаецца, калі там ёсць тэмы з цяжкой, так, музыкай, дзе я як рыба ў вадзе. Там бы выпуск, я такі, за 1 секунду, там па аднаму гуку буду просто здагадвацца. І гэта мне так падабаецца. І увогуле гэты контент, він такі пад чыл нейкі, ну, зноў-такі ж забаўляльны контент. Вось, у іх яшчэ джингл такі спачатку, які ўжо змяніў уяўленне аб адным трэку. Дзякуй вам за прагляд сённяшняга відэа. Я спадзяюся, што вам спадабалася, і нагадаю, калі вам хочацца пабачыць наступную частку, то 100 падабаек, і гэта не так шмат. Пастаўце, і вельмі буду ўдзячны за падпіску і каментар. Таму што падпіска, каментары і вось усялякая актыўнасць, яна прасоўвае мае відэа далей, і шмат людзей змогуць яго яшчэ пабачыць, і гэта атрымліваецца такі цыкл. Кола, не кока-кола. Все, пакуль.